Вітаю спадарства, я Валер Руселек, хтосьці ведае мяне як журналіста, хтосьці як блогера дарогу. Сёння будзем зноўку абмяркоўваць галоўныя тэмы гэтага тыдня. Калісьці я пажартаваў разам з Паўлам Усавым у адным з эфіраў. Гаворка пойдзе ў тым ліку пра Лукашэнку, а калі пра яго гаварыць, то не абыдзешся тут без доктара, і таму сёння і запрасіў да нас у сэнс доктара палітычных навук Паўла Усава. Павел, я тебе вітаю. Добрый день, дякую за запрошение. Класна. Я спадзяюся, будзем перыядычна бачыцца. Спадарства, тады можа адразу да асноўных тэмаў перайдзем. Канешне, у беларускай прасторы, не толькі ў беларускай медыяпрасторы, галоўная тэма на гэтым тыдні гэта падзеі ў Казахстане. Сачылі ўсе, выказваліся ўсе, спрабавалі праводзіць паралелі нават з Беларусю. І я для сябе так нават сёння думаў пра тое, што калі цынічна гаварыць, то мы нібыта паглядзелі нейкі такі фільм. Ёсць класічная нават схема, гэта уступ, завязка, кульмінацыя, развязка, эпілог. І тут толькі пытанне, мы ў якой стадыі? Ці гэта развязка, ці гэта ўжо эпілог, таму што ведаем вось гэтыя расстрэлы, зачысткі, якія адбываюцца зараз. І Альбо яшчэ не, таму што вось гавораць, не, гэта ісламскі рэгіён, там зараз пачнецца, не ўсе кланы выказаліся. Вот на твою думку, вось у якой стадыі зараз знаходіцца? Стадыі турбуленцыі, бо сітуацыя будзе развівацца абсалютна непрадказальная, тым больш мы пакуль што не ведаем базіса пратэстаў. То бок тое, што ёсць у публічнай прасторы, гэта тое, што людзі выйшлі на вуліцу менавіта па прычыне роста коштаў на газ, але што сталася трыгерам для пашырэння гэтых пратэстаў, пакуль што мы не ведаем, бо відавочна, што нейкая ўнутраная арганізацыя, каардынацыя гэтых пратэстаў і распаўсюджання хвалі супрацьстаяння яна была, з улікам таго, што у Казахстане у палітычным сэнсе існуе фактычна таталітарны кантроль яшчэ горш, чым гэта было за часоў ліберальнага перыяду кіравання Лукашэнка да 2020 году. Там ліквідаваны ўсе арганізацыі, ўсе грамадскія лідары грамадскіх арганізацый прыраўняныя да экстрэмістаў. Фактычна вось гэты досвед быў потым перанесены у Беларусь. І апошнія інфармацыі, якія ўжо паступаюць з афіцыйных крыніцаў, яны сведчаць пра тое, што да 2022 году ішло нейкае прыгатаванне, у якім бралі ўдзел вышэйшыя чыны службы бяспекі, у тым ліку і КНБ. Дарэчы, сёння быў арыштаваны былы кіраўнік камітэту нацыянальнай бяспекі, менавіта яго абвінавацілі ў спробе дзяржаўнага перавароту арганізацыі гэтых антыдзяржаўных дзеянняў. Прыгадаю, што намеснікам кіраўніка КНБ быў пляменнік Назарбаева, то бок фактычна гэта быў падкантрольны клан Назарбаева, кантраляваў сілавыя структуры. Тут узнікае пытанне, ці насамрэч вось гэтыя маладыя прадстаўнікі клана арганізоўвалі ўжо нейкія механізмы падрыхтоўку да таго, каб змясціць, напрыклад, таго ж Такаева пры слабеючым Назарбаеве, ці Такаев выкарыстаў гэтыя пратэсты, каб адсунуць ад улады усіх тых, хто мае дачыненне ці мае ключовыя ўплывы на палітычныя працэсы, гаспадарку ў Казахстане. І па прычыне таго, што фактычна абарваная сувязь, і мы маем толькі такія урыўкі інфармацыі, аналізы экспертаў казахскіх, якія кажуць пра тое, што ідзе барацьба кланаў, але пытанне якіх кланаў, бо ўсё ж такі цэнтральны ключовы клан гэта быў клан Назарбаева, які кантраляваў усё. Такая умоўна з гэтага велізарнага клану старэйшага жузу паходзіць, але вось калі наступіў момант вось гэтага разлому,
і спробы ператасаваць улады, спробы нейкага транзіту. Дарэчы, да апошняга моманту няма ніводнага відэа Назарбаева Ці ён звароту. увогуле жывы? Ёсць такія сведчанні, што нібыта Лукашенко... Сёння прэс-сакратар сказаў, што Назарбаев паразмаўляў там з прэзідэнтамі краін АДКБ, то бок, дзе відэо, і ты з'яўляешься элбасы. Крытычны момант, ты павінен звярнуцца да нацыі. Ты прамаўчаў, паехаў кудысьці лічыцца. Так, там ён нібы сведчыць, што ён там застаўся ў Нур-Султане. Думаю, што назва будзе зменена ў хуткім часе гэтага горада і вернецца Астана. Тым не менш, гэта сведчанне таго, што страчаны кантроль, так, вось, Назарбаева, бо ў тых азіяцкіх рэжымах заўсёды ключовую роль, як і ў ўсіх дыктатурах, гуляе фігура лідера, нават на Кубе. І як толькі сышоў Фідель Кастра, перадаў уладу Раулю Кастра, так, а Рауль Кастра ўжо па прычыне гадоў перадаў ужо маладой номенклатуры пораслі, так, там пачаліся пратэсты. Там пачалося ўнутранае супрацьстаянне, як і ў Савецкім Саюзе, нягледзячы на тое, што існаваў таталітарны рэжым, нягледзячы на тое, што знішчалі ўсіх. Вось момант смерці дыктатара заўсёды натхняе людзей на нейкія дзеянні, і нават ягонае атачэнне можна прыгадаць, якія пачаліся сваркі за ўладу ў палітбюро паміж Беры, сілавікамі, генераламі там і іншай часткай, потом як хутка арыштавалі Беры і расстралялі. Тое ж самае гэта датычыць усяго, скажем так, дыктатарскага кіравання, выключэнняў няма, і можна прыгадаць і Мао Цзэдуна, так, і тыя ўнутраныя войны у кітайскай партыі, якая яшчэ больш таталітарна нават была, чым у савецкія часы, там хоць нейкія меркі былі, а ў Кітаі то гэтага ўвогуле не было. І Расію нават вось у гэты перыяд кіравання Пуцін-Медведзеў, гэты тандем, якія былі велізарныя чаканні таго, што Медведзеў застанецца прэзідэнтам на другі тэрмін. Прынамсі, тэарэтычна была магчымасць, што там Захад перакупіць. І вельмі моцная была кансалідацыя вакол часткі эліты вакол Медведзева. Нават тыя, хто працавалі ў Крамлі умоўна, ў адміністрацыі, да канца не ведалі, які ўклад. І як толькі узнік крытычны момант who is who, так пачалася моцнае сутыкненне паміж рознымі групамі інтарэсаў. А ў азіяцкіх рэжымах сітуацыя там заўсёды вельмі цяжкая, як прыходзіў новы султан, так, то ён вычышчаў гарэм і там наследнікаў давіў. І тое ж самае адбываецца ў Казахстане, і гэта сведчыць пра тое, што з Назарбаевым нешта не так. Альбо ён ужо пры смерці, альбо ў коме, альбо ў такім стане, што ўжо не можа прымаць ключовых рашэнняў. Варта таксама прыгадаць смерць Карымова. Так? Хавалі факт смерці некалькі дзён, пакуль вырашалася, хто зойме ўладу. І там паўстаў трыумвірат. Але вельмі хутка Мірзіёєў вельмі хутка падпарадкаваў, і весь гэты трыумвірат быў арыштаваны. То бок тыя самыя працэсы адбываюцца ў Казахстане. Толькі пытанне было ў тым, хто зойме ключовыя пасады, і, напэўна, была нейкі канфлікт, пра які, напэўна, мы даведаемся ў хуткім часе. Вось групы Такаева, новай ягонага атачэння, бо нават урад можа замясціць толькі пры падтрымцы Элбасы, так, па гэтай новай канстытуцыі, бо ён адказвае на гэта пытанні кадравай палітыкі. Яно ўжо не кажу пра змяшчэнне самого Назарбаева з пасады кіраўніка Рады бяспекі. Атрымоўваецца так, выглядае, што пачалося супрацьстаянне, барацьба за ўладу з выкарыстаннем вось гэтых раптоўных сацыяльна-эканамічных праблемаў, магчыма, прычым іх можна ж было і падагрэць, тому што у 15 градусаў марозу падвысіць удвая, там утрая цэну на газ. Ну і той факт, што Такаеў звяртаецца да Пуціна пра ўвод войскаў АДКБ, сведчыць пра тое, што ён ужо не кантраляваў сілавы блок. То бок сілавы блок збольшага, атрымоўваецца, быў супраць вось гэтага
такаеўскага клана, і ўжо з'яўляецца інфармацыі пра тое, напрыклад, таго ж кіраўніка КНБ абвінавачваюць у тым, што ён зняў ахову з аэрапортаў і дазволіў аэрапорт там заблакаваць у Алматы, на Акмале, там у іншых гарадах заблакаваць пратэстоўцамі. То бок Ну, то ж яму самае, як ўжо у пэўны час так, там але таксама паліцэйскія сыходзілі, абсалютна знікалі. безумоўна. Ну, быў, напэўна, гэта можа сведчыць пра тое, што нейкая ўнутраная барацьба паміж кланамі за ўладу вось яна адбывалася, і гэта кажа пра тое, што як бы там нехта не рыхтаваўся да транзіту, да нейкага умоўна стабільнага пераходу ўлады, заўсёды гэты момант непрадказальны. Ён заўсёды будзе такім. Яшчэ пра гэта пагаворым. Якраз я б хацеў перавесці на беларускую прызму вось гэтых казахстанскіх пратэстаў, падзеяў, не толькі пратэстаў. Бо тут на гэтым тыдні таксама зноўку ўшчалася гэтая дыскусія адвечная, ну, прынамсі за апошнія амаль 2 гады, там мірны пратэст альбо радыкальны пратэст. Пакуль пратэсты былі на пад'ёме, то больш гучалі галасы пра тое, што, ну, вось бачыце, трэба там радыкальна, а не кветачкі класці, там разувацца на лавачкі станавіцца. Зараз, калі пачалася, ну, вось гэтая зачыстка гэтых пратэстаў і іх заняпад вось такі, прынамсі там з таго, што мы ведаем па медыях, зноўку пачалося пра тое, што і што даў ваш радыкальны пратэст, толькі увялі чужыя войскі, толькі пазабівалі людзей, а зменаў і не адбылося. Вось у плане вось гэтай дыскусіі, ці ёсць сэнс яе ўвогуле пачынаць зараз? Таму што мне асабіста, вось як збоку назіраю, мне здаецца, што форма пратэсту, она, ну, все-таки не так важна, як важна арганізаванасць. Вось, таму што я магу сказаць па сваіх назіраннях, што ў 2020 годзе беларусам таксама не хапіла менавіта арганізаванасці, каб дзеянні, которые там умоўны быў бы там нейкі крызісны там цэнтр альбо рэвалюцыйны штаб, ён бы даваў, не было пэўнасці, што гэта маса людзей будзе выконваць. Замест гэта мы бачылі, што там ёсць група тэлеграм-каналаў, якія кажуць, ідзем сёння да стэлы, а потым павернем туды, а што з гэтага? Вот дзеля чаго хадзіць? Тое ж самае, калі гаварыць пра радыкальныя пратэсты, калі вось толькі зараз ускрываецца вось гэтае, што там былі свае кланавыя там інтарэсы, але калі гаварыць пра менавіта народныя пратэсты, вось чаканні людзей, бо там жа людзі ўсё-таки выходзілі там не за $15, там не метадонавы наркаманы, як зараз прапаганда іх палівае, а людзі вось, ну, сапраўды хацелі там лепшае жыцця, і дзеянні ў іх таксама былі, ну, хаатычныя. Калі яны нават пайшлі захопліваць будынкі, ну, а што толку вось папросту ад банальнага захопу там нейкага звычайнага будынку? Калі вы спрабавалі захапіць тэлевізію «Мір» і патрабавалі выйсці ў эфір, а не выйшлі, то, ну, які сэнс? І вось тут таксама вось гэтай арганізацыі таксама ж, можна сказаць, не хапіла, тому што можна было сказаць, так, нам трэба блакаваць аэрапорты, каб не ляцелі сюды расійскія самалёты і адсюль не выляталі вось гэтыя пацукі, которые спрабуюць уцякаць. Нам трэба там блакаваць там часткі, трэба блакаваць нейкія там магістралі і так далей. Не было вось гэтай арганізаванасці, менавіта калі гаварыць пра народныя пратэсты. Вось мне здаецца, што вось гэта больш важна, чым спрэчка паміж формай мірна, радыкальна, бо гэтыя формы, яны не ўзаемавыключаюць насамрэч адна адну. Па-першае, пратэст першапачаткова ён ніколі не бывае радыкальны. Так? Ну, я не беру там рэвалюцыі 20-го стагоддзя, кастрычніцкую рэвалюцыю, так, лютаўскую рэвалюцыю. Там альбо бунт вайскоўцаў. Вайскоўцы там узялі зброю, бо лютаўская рэвалюцыя перамагла менавіта таму, што частка гарнізону Петербурзе, так, Петраградзе не хацела выязджаць на фронт і фактычна падтрымала і распачала вось гэтую лютаўскую рэвалюцыю, якая прывяла да звяржэння манархіі. Так, кастрычніцкая рэвалюцыя, гэта таксама там ужо яна адбылася ў перыяд двоеўладдзя, калі па сутнасці асноўныя баявыя адзінкі былі ў руках бальшавікоў. Там ужо не было пра што казаць, там фактычна загады часовага ўраду ніхто не выконваў.
Вось калі мы кажам пра супрацьстаянне з дыктатурамі, жорсткімі дыктатурамі, то там фактычна няма такой залатой сярэдзіны, бо трэба таксама разумець, што дыктатары так проста ўладу не аддадуць, не збяруцца нават. У Беларусі патапілі мірны пратэст, у Казахстане патапілі ёсць радыкальны арабская пратэст. весна, таксама прыклад Сірыі, прыклад Лівіі, іншых краін, прыклад Венесуэлы. Так проста няма такога шаблону, які будзе дзейнічаць эфектыўна пры любой сітуацыі. Напрыклад, калі нехта там выкарыстоўвае ці спасылаецца на Шарпа, яны дакладна гэтую кнігу не чыталі, бо проста там таксама гутарка вядзецца пра розныя сітуацыі, тое, што методыкі, якія там ён апісвае, гэта апісанне рэвалюцыі. Гэта апісанне рэвалюцыі, гэта не методыка, як гэтая рэвалюцыя рабіць. Это проста такі дыскурс, аналіз рэвалюцыйных падзеяў, якія ён падкрэслівае абсалютна розныя і абсалютна залежыць ад таго ці іншага кантэксту. І ёсць такія моманты, калі проста грамадзянам неабходна бараніць свае рэвалюцыйныя патрабаванні, шляхам нейкага сабатажу, шляхам арганізацыі і гэтак далей. Таму, канешне, вось гэтая канцэпцыя яны перабольшаны, хаця яго там і лічаць нейкім там ідэолагам каляровых рэвалюцый, але нават калі мы паглядзім, працэс каляровых рэвалюцый, ён у розных краінах адбываўся па-рознаму, і вынік быў зусім розны. Але вярнемся вось да гэтага пытання, варта яго падзяліць на две часткі. То бок, першая частка — гэта фактар Расіі, бо, на жаль, мы ад гэтага нікуды не дзенемся на сённяшні момант. І сам характар пратэстаў. Так вось, безумоўна, ключовым зараз на ўсёй постсавецкай прасторы з'яўляецца фактар Расіі. Пры фактары Расіі, незалежна ад таго, які будзе пратэст, мірны, немірны, ці ён будзе ўвогуле. Ёсць Расія, которая готовая акуповаць, забіваць. Безумоўна, яна будзе выкарыстоўваць тую ці іншую сітуацыю на патрэбу сваіх інтарэсаў. Ці не было б, напрыклад, гэтай вогуле электаральнай рэвалюцыі 20-го году, Расія працягвала б ціснуць, бо сам Лукашенка стварыў прадумовы дзеля таго, каб Расія рэалізоўвала тыя ці іншыя стратэгіі ў дачыненні да Беларусі. І ў момант, калі б наступілі неабходнасць пераменаў, нават калі б гэта былі самыя нацыянальныя нацыяналісты ў Беларусі, якія б крычэлі далоў там Пуціна, там выходзім з Саюза, то адразу б там з'явіліся б войскі. Яны б выкарысталі нацыянальны фактор, сказалі, вось там фашысты, нацысты прыйшлі да ўлады, давайте там абараніць рускаязычных, которых 99%. Бо яны там зараз пачнуць укрыжоўваць хлопчыкаў рускіх. 1% будзе 99%. Так, таму вось казаць, што калі б рэвалюцыя была б стрыкта нацыянальна ў Беларусі, то яна б перамагла. Не, на жаль, пры той сітуацыі, дзе Расія мае рэсурсы, а само беларускае грамадства не мае магчымасці бараніць свае інтарэсы ад Расіі, мы прайграем. Бо войска ў нас не нацыянальнае, сістэмы бяспекі, номенклатура у нас не нацыянальная. Яны ж пабягуць адразу, там здадуць краіну, як толькі там рускія войдуць, там весь Магілёўскі, Вітебскі, а тыя, которые не пабегуць, павернуцца ў бок людзей. І гэта трэба разумець. У нас праблема ўся ў тым, што ў нас не сфармаванае, не ідэальнае грамадства нават ва ўкраіне. Там Украіну выратаваў нацыянальны фактар, але заходнюю Украіну. У Беларусі гэтага фактару няма. У нас няма заходняй Беларусі. Калі б у нас была, то Лукашэнкі б ужо не было. У нас быў бы больш мякчэйшы рэжым вось такога алігархата, які ўзнік ва ўкраіне, а можа нават мы ўжо былі б у еўрапейскім звязе, калі б у нас быў вось моцны нацыянальны фактар на захадзе Беларусі. Альбо былі б падзелены таксама варыянт. Я думаю, што Лукашенка б не прыйшоў да ўлады ўвогуле. Гэта таксама. Калі б у нас была заходняя Беларусь і Менск нацыянальна свядомы, а не, скажем так, крысціянская нацыя, бо у нас усё ж такі сялянская гарады збольшага складаліся з сялян з гэтай патрыархальнай свядомасцю, з гэтым памкненнем да аўтарытарнага лідарства.
Вось калі б у нас нешта было накшталт Украіны ці Малдовы з моцным нацыянальным фактарам участкі насельніцтва ў палову, Лукашенко б ніколі не прыйшоў да ўлады. Гэта трэба разумець. Ніколі б мы не былі ні ў АДКБ, ні ў саюзе з Расіяй развіваліся б фактычна стабільна, нармальна, і яшчэ раз падкрэслю, былі б ужо ў еўрапейскім звязе. Зараз у той сітуацыі, калі і частка насельніцтва у нас не нацыянальна кансалідаваная, можа быць палова, так? Бо нават гэтая электаральная рэвалюцыя да канца яшчэ не прывяла да такога 100% адраджэння беларускай свядомасці. Таму карты раздае Расія. І яна у гэтым кантэксце можа выкарыстаць любую дэстабілізацыю, сама дэстабілізаваць, альбо выкарыстаць дэстабілізацыю, спробу пераменаў, спробу выбараў у сваіх уласных інтарэсах. Мы можам паглядзець нават, што адбылося з Арменіяй, так, якога Пашыняна лічылі фактычна адным з... Якого вынесла рэвалюцыя ва ўладу, які сам прыйшоў, прапанаваў душыць рэвалюцыю. Фактычна зараз пры тым усім, што Захад ніякіх гарантыяў не дае. Нават тыя мемарандумы, якія былі падпісаны, Украіна, фактар Украіны паказвае, што ён проста разгублены, альбо не хочуць там умешвацца, але гэта не наша справа. І вось гэта асноўная праблема. Таму пытанне, што трэба рабіць, каб не дапусціць гэтай сітуацыі. Так? Некаторыя, асабліва збольшага крытыкі новай апазіцыі кажуць пра тое, што гэта праект Крамля, так? Але гэта азначае, што ў любы момант гэты праект мог бы з'явіцца, бо ніякіх унутраных фактараў супрацьдзеяння рэалізацыі гэтага праекту ўнутры грамадства не было. З'явіўся Бабарыка, якое на яго было запатрабаванне. Там на Ціхановскую было велізарнае запатрабаванне, попыт унутры грамадства. Без нацыянальнага там яго большасць не цікавіла. Ён бы не з'явіўся б ён у 20-м, з'явіўся б у 25-м годзе. А дзе нацыянальны праект? На яго не было запатрабавання. Там размаўлялі з табой пра генералаў. Так? Вось генералы нацыянальнага руху, яны здаліся яшчэ ў сакавіку 20-го году пасля праймерыс, які проста ляснуўся і паказаў. Такія генералы былі. Таму і гэта трэба разумець. Не трэба думаць, што вось калі б там быў бы моцны такі нацыянальны рух, яго няма. Лукашенко яго знішчыў. Гэта з аднаго боку, з іншага боку, нацыя, яна у сэнсе нацыянальнага абуджэння, яна застаецца інфантыльнай. Так? Вось для іх бліжэй гэты рускі свет, гэтыя рускія серыялы, чым уласная гісторыя. І бліжэй, каб хтосьці твой лёс развязваў, вырашаў. І другі там момант, гэты пратэст. Знову у тым кантэксце, так была магчымасць. Я думаю, што з пункту гледжання таго, што ўсё ж такі абвал гэты адбываўся у момант, калі стала відавочна, што Лукашенко губляе легітымнасць, то тут таксама была праблема таксама абмяркоўвалі праблема для Расіі, бо нават расійскі эстаблішмент не вельмі добра ставіўся да вынікаў таго, што адбылося ў Беларусі, да разгона, бо яны таксама, магчыма, гэты эстаблішмент ад Салаўёва да Кісельова, там Сіманян, яны прасоўвалі гэтую павестку крамлёўскую, і тое, што людзі выйшлі пад бела-чырвона-белымі сцягамі, іх у пэўным моманце збянтэжыла і прывяло да пераарыентацыі у сваіх сцэнарах, да выбару іншых механізмаў. Але я думаю, што у такой вельмі непрадказальнай сітуацыі, якую таксама не маглі, думаю, што і маскоўцы так прадбачыць, калі мы кажам пра гэты сцэнар, захоп сілавы будынкаў, так, інфраструктуры палітычнай, ён бы мог стварыць прастору для розных шляхоў развіцця сітуацыі. Пытанне ў тым, на што былі гатовыя палітычныя лідары. Так? Ці былі яны гатовыя на тое, каб выкарыстаць гэтую сітуацыю ў інтарэсах Беларусі. Вось гэта ключовае пытанне. Ці была у нас моцная кансалідаваная нацыянальная група, такая, якая магла паўплываць на гэтых новых лідараў, легітымнага там умоўна Бабарыка ці Ціхановскую, каб змусіць яе прымаць тыя рашэнні, якія былі б у інтарэсах менавіта Беларусі і беларусаў.
Ну, але мы бачым, якая фактычна накірунак у прэферэнцыях геапалітычных быў. Мы застаемся. Ну, фактычна тая палітыка, якую праводзіў Пашынян, застаемся ў ДКБ, застаемся ў Саюзе, а калі так, ну, то фактычна мы нічога не атрымоўвалі бы. Можа, магчыма, таму Крэмль так маўчаў нейкі час і глядзеў, ну, а што будзе, то будзе, Магчыма, а мы падтрымаем, як бы, тых, хто будзе. Хаця вось тое, што ты згадаў, неаднойчы мы прыгадвалі якраз гэта, тое, што людзі ўлетку 20-го года выйшлі раптам пад бела-чырвона-белымі сцягамі, тое, чаго ніхто не мог спрагназаваць. Мне здаецца, это вось тое, што не дазваляе пахаваць там канчаткова вось нейкую надзею там якраз на нацыянальны фактар, бо здзівіліся абсалютна ўсе, у тым ліку, напэўна, здзівіліся і ў Крамлі, што беларусы вось іх там знішчалі, гістарычна рабілі расейцамі. Пра гэта таксама сёння хацеў пагаварыць трошкі пазней, а яны, аказваецца, і не да канца-то такія расейцы. Між тым яшчэ вось калі пра Казахстан апошняе бадай што хацеў удакладніць, так, гэта не будзем. Ну, это такая важная тэма, гэта пытанне вось гэта АДКБ. Беларусь увязваецца па сутнасці у вайну супраць казахскага народу. Это можна не гуляцца ў фармулёўкі. Яна рызыкуе ўвязацца, калі раптам там адбудзецца там пытанне там сутыкнення з ісламскім светам. Яна яшчэ ўвязваецца туды. Але прачытаў у цябе якраз у тэлеграм-канале, спадарства будзе ў апісанні, тэлеграм-канал Паўла Усава, заходзьце, падпісвайцеся. Вельмі цікавае назіранне пра то, што па сутнасці Расія праз АДКБ яна стварае вось, ну, люстэркавую такую вось структуру, люстэркавую да НАТО. І па сутнасці вось можна не ставіць расійскія базы, а можна ставіць базы АДКБ ва ўсіх гэтых суседніх дзяржавах і, па сутнасці, вось так і акупоўваць, калі што, гэта як бы не мы, гэта супольныя войскі, хоць тымі войскамі кіруе генерал, які захопліваў Крым, хоць аснову складаюць расійскія гэтыя. І плюс таксама яшчэ дадаткова можна ж і тэрыторыю засталбіць. Калі ўжо стаіць база АДКБ, ну дзе ты там базу НАТО паставіш? Ну, як мне добра там мае чытачы зазначылі, ўсё ж такі там схема таго, як робіць зараз НАТО, але хутчэй это будзе прыгадваць Варшаўскі договор, арганізацыю Варшаўскага договору. Ну, конечно, это не цалкам як НАТО. Это вот яны кажуць, што мы як НАТО. У іх і дэмакратыя не такая, як на Захадзе. Ну, ўсё будзе залежыць ад таго, канешне, па-першае, як будзе развівацца сітуацыя ў Казахстане, ну, па-другое, такая вот так ці інакш патрэбна будзе апірышча, і гэтым апірышчам будзе Расія з АДКБ вайсковая, каб навесці парадак. Ну, а там ўжо узгадаў і ісламісты розныя арганізацыі, тюркскія арганізацыі, бо таксама трэба разумець, што і ўплывы Турцыі і Кітая там велізарныя. Патрэба будзе таксама для забеспячэння унутранага парадку, функцыянавання нейкай вайсковай структуры, якой можна было б там давяраць, ці на якую можна было б апірацца. І у дадзеным выпадку АДКБ дзеля гэтага вельмі добра падыходзіць. З аднаго боку, Расія для свайго ўласнага грамадства таксама прадае, што гэта не тое, што мы там увайшлі ў Украіну. Это не мы, это АДКБ, так. Што цікава, вось сёння таксама з'явілася інфармацыя, што яшчэ дадатковыя міратворцы туды расійскія ляцяць у Казахстан, і напэўна там можа з'явіцца шырокая база, інфраструктура АДКБ, перш за ўсё прысутная з расійскіх войскаў, так, бо, ну, магчыма, часткова з беларускіх. Бо дзеля гэтага ўсё і ў Беларусі адбываецца, разбудова інфраструктуры, цэнтраў там вайскова-вучэбных і уцягненні ў розныя аперацыі, напэўна, яшчэ беларусы там з'явіцца. Што тычыцца іншых краінаў, так ці інакш, канешне, адбудзецца гэта разбурэнне умоўнага дыстансавання Казахстана ад інтэграцыйных працэсаў на постсавецкай прасторы. Так, Казахстан уваходзіць у Еўразійскі звяз, АДКБ, СНД. Ну, але ўвесь час Назарбаев прытрымліваўся такой палітыкі. Все-таки он заставаўся казахам. Так, ну, і нават крытыкаваў даволі моцна ўвядзенне супольнай валюты, там далейшых там паглыбленне
эканамічнай інтэграцыі. Зараз, конечно, сітуацыя можа быць выкарыстана для альбо пашырэння саюзу Беларусі і Расіі, уваходжання туды яшчэ і Казахстана. І расійскі парасоль вайсковы будзе як гарантыя вось гэтай дыктатуры, альбо на першым этапе вось прысутнасць моцнай інфраструктуры вайсковай ДКБ, перш за ўсё расійскай, яны могуць гэта выкарыстаць для таго, што мы баранім якраз такі расійскае насельніцтва на поўначы Казахстана, мы баронім інфраструктуру, вось ёсць Байконур, они тут захопяць тэрарысты, его запусцяць ядерную там боеголовку, радовішчы ёсць уранавыя, там яшчэ газ ёсць, нафта. Гэтую інфраструктуру разам з вагнераўцамі ахоўваць. Ну і паступова, канешне, для такая, каб утрымаць уладу, неабходны свае людзі ў сілавых структурах, якія збольшага, канешне, сталіся ўжо казахскімі. Тут таксама адбудуцца чысткі. Можна чакаць, што з'явіцца дарацца ДКБ, то бок расійскія, якія будуць рэструктурызаваць вось гэтую сілавую структуру. А калі працэс гэты пойдзе, ну, то адбудзецца дэмантаж нацыянальнага вось гэтага... Гэта акупацыя расійская. Дэмантаж нацыянальных элементаў. І гэта расійская акупацыя. У Беларусі тады таксама мы можам прагназаваць, што окей, тут пра базу мы можам не гаварыць, там расійскую. Тут мы і так хітра придумалі, што у нас ёсць навучальныя цэнтры, а плюс яшчэ ж можна і АДКБ базу паставіць. Думаю, што так. Думаю, што гэта адзін з варыянтаў, тым больш, што Лукашенко адзін з першых, хто заявіў пра тое, што АДКБ павінна быць выкарыстана дзеля стабілізацыі палітычных сістэмаў у постсавецкіх краінах, і гэта было зроблена яшчэ ў 2010 годзе, калі ягонага сябра, як он сказаў, там зрынулі Бакіева у Кіргізіі. Вось тады ён першыню заявіў пра тое, што АДКБ трэба выкарыстаць як інструмент падаўлення гэтых каляровых рэвалюцый. Думаю, што Расія зараз будзе ціснуць на тое, каб перафарматаваць характар АДКБ, каб гэта сталася нечым а-ля савецкага войска, так, у свой час, якое выкарыстоўвалі для знішчэння гэтых нацыянальных рэвалюцыяў ад Вільні да Баку і Тбілісі. Пры канцы 80-х, на пачатак 90-х, 90-е годы, усе мы памятаем. І думаю, што гэта вельмі, вельмі абсалютна лагічна, калі ў Беларусі з'явіцца асабліва на Угародні ці у Берасці вось гэтыя базы інтэрнацыяналістаў, АДКБ з нейкай такой абмежаванай колькасцю, там, можа, да батальёна, але... Заўсёды можна перакінуць. Але думаю, што гэта на сённяшні момант цалкам верагодна. Добра, тады далей пераходзім і закраналі ўжо тэму вось важнасці нацыянальнага элементу. Таксама тэма, якая гучала ад пачатку года, і на гэтым тыдні таксама, гэта пытанне вось таго, што ў нас абвешчаны афіцыйна год гістарычнай памяці. І Лукашенка, як усе мы памятаем, лектар таварыства веды, вось гэты савецкі ідэолог, ён паўтарыў па сутнасці устаноўкі, вось гэтыя фармулёўкі, якія мы чулі яшчэ з савецкіх падручнікаў. Ён сказаў, што Рэч Паспалітая займалася этнацыдам там беларусаў, хаця чыя б карова мычала, там, чым займаецца Лукашенка, які і не толькі мову абражаў, а за мову у нас рэпрэсуюць беларусаў. І за ўсю там, за гісторыю, за культуру і так далей. І таксама тут жа дойдзе вось гэта пра літоўскіх феадалаў, якія акупоўвалі там бедных славянаў беларусаў, а нібыта славяне маскавіты прыходзілі, толькі неяк дзіўна яны прыходзілі, яны да балцкіх тэрыторыяў не даходзілі, а вынішчалі там амаль цалкам насельніцтва ўсходняй часткі Вялікага княства Літоўскага, то бок гэтых жа братоў славянаў і знішчалі. І па сутнасці, што мы бачым? Лукашенка даводзіць зараз да канца сваю фармулёўку, што мы такія ж самыя рускія, толькі са знакам якасці. І
вось гэта можа і стацца задача яго на гэты год. Ну, ключовая праблема сістэмы і рэжымы, што ў яго не мае іншага апірышча, так, ідэалагічнага, гістарычнага, акрамя маскоўска-савецка-расейскага. Ён на пачатку 90-х, у 90-х гаварыў яшчэ, разгульваў карту Савецкага Саюза, але Савецкі Саюз все-таки адыходзіць з натуральных прычынаў, і ён перакінуўся зараз на карту расійскага імперыялізму. Тое, што тыя канцэпты, якія ён ужывае, заходні русізм, так, ці там еднасць славянскіх народаў, і тое, што вось Рэч Паспалітая і Вялікае княства Літоўскае гэта захопнікі былі, это фактычна на пачатку расійская імперская міфалогія, а потым савецкая, бо фактычна савецкая гістарыяграфія нічым не адрознівалася, ну толькі тое, што узносіла і ставіла у апірышча вось гэтай міталогіі частку ўсё ж такі пазітыўнага дзеяння некаторых беларускіх дзеячоў, напрыклад, Кастуся Каліноўскага. Ён усё ж такі быў сімвалем барацьбы з расійскім імперыялізмам. Так, і толькі інакш тлумачылі ягоныя словы, калі ён сказаў: толькі тады ты, браце Беларусі, зажывеш добра, калі маскаля над табой не будзе. Яны тады казалі, што гэта там да чынавенства, да царскасці адносіцца, але ніколі не выкрэслялі. Рэвалюцыянер. Так, рэвалюцыянера, безумоўна. Зараз будзе вынішчацца, ну, яшчэ да 20-го года у нас ужо на беларускім гістарычным кантэксце пачаліся метамарфозы, з'явіліся там кніжкі пра Мураўёва, які ўжо... Які маладзец, так, Каліноўскі бандыт, а вось пры Мураўёве вешацелі, там з'явіліся і школы, і пачалася адукацыя і гэтак далей. То бок ужо тады вось расійскі свет пры дапамозе розных софт-пау інструментаў, там фонда Гарджакова, фонда «Рускі мір» прасоўвалі вось гэтыя канцэпты, асабліва на ўсходняй частцы Беларусі, дзе, на жаль... Берасць, усе это маскоўскія дамы, это ж... Безумоўна. І на сённяшні момант там Лукашенко намагаўся там лавіраваць, так, яшчэ выкарыстоўваць нацыянальны дыскурс. Вось мне цікава, ці пачнуць скідваць помнікі. Там Альгерду, так, у Вітебску. Альбо Каліноўскаму вось пачнуць яны скідваць і ставіць паўсюль помнікі Александру Неўскаму ці Суворову, так, ці Дзяржынскаму. І можа пачацца такі працэс цалкавітай трансфармацыі, так, вось нават такога сімвалічнай прасторы, якая пачала адраджацца, бо насамрэч няма на што абапярэцца, так. Ну, калі ўжо польскія феадалы там вынішчалі беларуса, ну то помнік ўсё ж такі Альгерду трэба некуды там аднесці і паставіць там помнік Михаилу Алексеевичу, так, ці... Можна ў любую царкву РПЦ зайсці, там і так за царя малітвы, там за... Ці Петру Першаму, які знішчыў цалкам Магілёў, выразаў, так, дашчэнту, які быў перлай і Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай, там было адным з буйнейшых гарадоў, пасля чаго проста застаўся вёскай, так. І пазбурыць ратушы таксама варта, бо гэта ж усё ж такі сімвал магдыбургскага права. Гербы трэба адмяніць. Это ж таксама ж магістрат. Можа да гэтага дайсці. Таму, конечно, вось гэты, калі пачнецца дэмантаж, прынамсі, тых элементаў гісторыі, якія нацыянальныя, якія удалося адбудаваць у апошнія гады, то мы будзем мець дачыненне з гістарычным генацыдам у дачыненні там знішчэння нацыянальнай памяці. І улічваючы тое, што большасць наменклатуры і такой адміністрацыі ідэолагаў і умоўна выкладоўцаў ва ўніверсітэце, гэта абсалютныя манкурты, так, у якіх там яны думаюць і кажуць толькі тое, што ім там загадаюць, то, магчыма, пачнецца вось гэтая ператрансфармацыя. Ну, можам узяць таго ж Марзулюка, так, як ён там з зацятага нацыяналіста пераўтварыўся ў зацятага я бацьку. Зараз сядзіць каля Лукашэнкі. Абсалютна. І такія вось і будуць знішчаць гісторыю пры дапамозе расійскага гэтага канцэпта
памяці татарска-маскоўскай Русі, якая нішчыла, як добра было заўважана, на працягу усяго сярэднявечча менавіта Беларусі. Можам прыгадаць той жа патоп. Гэта вайна Рэчы Паспалітай маскоўскай Русі ў 17 стагоддзі, калі ўся Беларусь была захоплена войскамі маскоўскага цара, і выбіваліся, выразаліся гарады, і з насельніцтвам часта вывозілася. Цалкам, а агулам там Таму, калі ўжо і казаць пра этнацыд, то гэта, безумоўна, з боку Масквы. У гэтым, каб вярнуць у такое канструктыўнае рэчышча, такое, як бы, і прапановаў, я б хацеў все-таки звярнуць увагу яшчэ на такі момант, што Лукашенка з рознай ступенню інтэнсіўнасці, ён з усім беларускім нацыянальным змагаўся ўсе вось гэтыя 27 гадоў, зараз вось актывізаваўся. І ўсе гэтыя гады ён цалкам вынішчыць не змог. Пры тым, што, канешне, там і статыстыка як бы вельмі там дрэнная, катастрафічная ў наш бок, але цалкам знішчыць не мог. І пры гэтым, калі ўзяць пачатак 90-х, там літаральна было некалькі гадоў, калі была вось гэта адносная свабода і нацыянальная, яно расквітнела вось літаральна за пару гадоў, і ён змагаецца з вынікам вось гэтых там 3, 4, 5 першых вось гэтых гадоў адраджэння беларускага. То калі мы гаварылі пра тое, што вось як далей пратэст будаваць, то мне здаецца, што вельмі важна, канешне, зараз і не забываць там пра мову, пра гісторыю, пра культуру, і гэта таксама уводзіць. Чаму важна сёння? Таму што ўсе у гэтых пратэстах, у мірных, у радыкальных, все хочуць, каб сёння змянілася. Максімум заўтра, праз тыдзень змянілася. А як толькі кажаш, што, слухайце, так не атрымаецца, планаваць, арганізоўваць, працаваць трэба доўгія гады, і вот тады закладваць там і падмуркі нацыянальнай свядомасці ў грамадстве, каб ўсё грамадства мела нейкія каштоўнасці з гэтай дзяржавай, і каб і сілавікі некаторыя хаця б там пераходзілі на бок народу, бо асацыююць сябе з народам. На гэта трэба гады, але ў гэтым як бы трэба сумленна прызнацца самім сабе, што тады мы заўтра, такая рэчаіснасць, не атрымаем перамогі. Нам трэба рыхтавацца, і это можа зацягнуцца. Калі б грамадства было спелым у Беларусі, то я думаю, што падзеі 20-го года разгортвалі сябе інакш. Бо ўсё ж такі ў 20-м годзе адбылося абуджэнне. Вось людзі пабачылі, у якім кантэксце, у якой сістэме яны функцыянуюць. І знішчаецца, наколькі паказальна зараз знішчалася. Яно знішчаецца, яно будзе знішчацца, бо калі адбываюцца адзін з важных такіх таксама фактараў распаду сістэм, таталітарных, аўтарытарных, гэта адліга. Культурная, палітычная адліга. Менавіта так заваліўся Савецкі Саюз. Амаль адразу пасля таго, як пачалася перабудова, галоснасць, калі пачалі казаць праўду, калі пачалі зранаць міфы, там Леніна, Сталіна, я памятаю, такі быў журнал «Аганёк», так, цэнтральны ў Савецкім Саюзе, дзе такія проста аркушы пісаліся пра злачынствы Сталіна, Леніна, калі проста ў свядомасці людзей пачалі проста рушыцца вось гэтыя апірышчы, фундаменты савецкай міфалогіі, гэтыя правадыры, калі проста ў канцы 80-х школьнікі пачалі проста выкідаць гэтыя піянерскія гальштукі, якія асацыяваліся з Я памятаю, я сабаку карміў. З іх як элемент прымуса, так. І нешта такое адбылося у Беларусі, калі пачалі выходзіць з гэтых БРСМ, але пытанне, чаму вы туды ўваходзілі, так, вось на працягу там існавання, колькі з 2000 году, дзяцей, там 500 тысячаў было сябраў гэтай арганізацыі БРСМ, піянерская арганізацыя больш за 400 тысячаў чалавек. То бок фактычна Лукашэнку ўдалося адбудаваць не тое, што там нейкія элементы, а вось гэты фундамент і
інструменты падпарадкавання, так, вось, пэўнага захавання сяброўства ў БРСМ, толькі ў камуністычнай партыі не было, там, у піянерах, там яшчэ былі такія нашчадкі, як адпаведнікі октябрят, так, савецкіх. І той факт, што грамадства неяк хутка прыняло вось гэтыя шаблоны захоўвання палітычнага, ну, таксама сведчыць пра тое, наколькі моцная была яшчэ вось гэтая падсвядомасць савецкая, якую Лукашэнку ўдалося адбудаваць. І зараз намагаюцца яны пашырыць дзеянне і, магчыма, зрабіць цалкам абавязковым. Хаця ў школах для школьнікаў, напэўна, ўжо гэта абавязковае сяброўства ў піянерскіх гэтых арганізацыяў. Ну, але што тычыцца абуджэння, то важна, каб людзі проста не заснулі, так, знову, не ўклаліся ў спячку, бо часткова гэта было нацыянальнае абуджэнне, часткова гэта было сітуатыўнае абуджэнне, ну, вось, прагаласавалі супраць Лукашэнка, ну, але трэба працаваць, трэба жыць, там, няхай гэта ўжо не наша справа, там, і далей увайсці вось у гэтую летаргічны сон пры дапамозе яшчэ вось гэтага ціску. Таму неабходна, канешне, ствараць увесь час вось гэтыя выклікі знешнія і ўнутраныя для гэтай сістэмы, там ідэалагічны сабатаж, вось гэты гістарычны сабатаж, бо мы і так бачым, што сістэма яшчэ далёкая ад таго, каб цалкам быць стабільнай і вярнуцца да ўмоўнай такога балансу, які існаваў да 20-го году, сцяж неабходнай рэпрэсіі, і таму вось такія выклікі і сімвалічныя, і не вельмі сімвалічныя, яны патрэбны для таго, каб сістэма і гэтыя чыноўнікі адчувалі вось гэту ўнутраную напружанасць. І нават, магчыма, так, гадоў 5 таму той факт, што на Немізе абрынуўся мост, не выклікала б моцнага ажыятажу, то зараз ужо гэта выклікае, нават фарміруе нейкія асацыяцыі, што вось, гэта кепскі знак для Лукашэнка, гэта працяг. Я бачу іншыя жарты, што вось НАТО дакладна не пройдзе. НАТО, так. То бок, сістэма так ці інакш будзе заставацца у такім унутраным і фармальна знешнім напружанні. Проста не трэба, не гледзячы нават на песімістычныя з майго боку таксама прагнозы таго, што тэрор будзе працягвацца, але гэта не азначае, што трэба складаць там рукі і спыняць змаганні, у тым ліку за гістарычную памяць, за мову, за культуру, за адраджэнне. Гэта тое, на чым, безумоўна, прыйдзецца будаваць новую краіну, бо без нацыянальнага адраджэння, без нацыянальнага апірышча збудаваць нармальнай дэмакратыі немагчыма. Гэта адзіная альтэрнатыва, гэта нацыянальны праект, адзіная альтэрнатыва постсавецкай, прарасійскай ці будзе моцная Расія, ці не будзе моцная Расія. Гэта тое, што толькі можа выратаваць будучыню нашай краіны. Я чаму сказаў пра то, што мне здаецца, што важна сёння рабіць, прынамсі, частку актыўнасці ў гэтым кірунку, бо я хацеў бы адрэагаваць на тое, што сёння ёсць такія непрыемныя працэсы, гэта ўнясенне такого расколу, раздраю паміж нацыянальна арыентаванымі беларусамі, которые, беларускамоўнымі беларусамі, і беларусамі, которые таксама супраць Лукашэнкі, але которые яшчэ не перайшлі ў беларускую мову альбо не збіраюцца пераходзіць, але яны таксама за нармальную Беларусь. Вось мне здаецца, што прынамсі часткова гэтыя працэсы інспіраваныя штучна, тому што расколваеш пратэст, людзі пачынаюць сварыцца між сопку замест таго, каб скіроўваць нейкую актыўнасць непасрэдна там на Лукашэнку і гэтак далей. Мне здаецца, што канешне, гэта вельмі важна і сёння гаварыць і пра мову, і пра гісторыю не менш важна, чым пра падтрыманне, напрыклад, захадам беларускага пратэсту, падтрыманне беларускай тэмы ў міжнароднай павесцы. Але якраз адзін чалавек не можа ўсім заняцца. Вось нас абсалютна розных людзей мноства. Баліць табе за беларускую мову, займайся, стварай нейкія рэсурсы, паводле якіх можна вывучаць беларускую мову, беларускую гісторыю, навучаць сваіх дзетак беларускай мове.
Хто цяміць у дыпламатыі, хай займаецца дыпламатыяй. То бок замест того, каб сварыцца, папросту трэба дзейнічаць усім. Мне здаецца, вот эта відавочная такая рэч, она можа быць абсалютна, як сказаць, так кэп, ты маеш рацыю, ось, але такая відавочнасць, але яна чамусьці не спрацоўваецца. Чамусьці ёсць вось гэтыя Я думаю, што, па-першае, сваркі. для нацыі, для беларусаў павінен быць нейкі адзіны эквівалент, так? Як грошы, валюта на ўсім свеце ў глобальным даляр ці еўра з'яўляецца эквівалентам, так, каштоўнасцю. Ты можаш там з еўра паехаць у Кітай, абмяняць, трымаць грошы і там... Я не бачыў, каб па-рознаму гаварылі пра каштоўнасць беларускай мовы, напрыклад, альбо культуры. Так, але гэта павінен быць эквівалент для ўсіх, што беларуская мова, беларуская незалежнасць, беларуская гісторыя — гэта наша каштоўнасць. Неважна, ты размаўляеш, не можаш яшчэ размаўляць па-беларуску, але гэта павінна быць неад'емная каштоўнасць цябе самога. Бо калі ты кажаш, а навошта мне гэтая гісторыя, вось няхай там будзе Пуцін, толькі б не Лукашенко. Бо трэба, па-першае, зразумець, што Лукашенко — гэта і ягоны рэжым, гэта вынік рускага свету. Унутры беларусаў, бо яны адмовіліся ад сваёй ідэнтычнасці ў рэферэндуме 95-го году, калі прагаласавалі супраць мовы і супраць гербу і сцягу і вярнулі савецкія, так абсалютна абсурдныя. Гэта вынік той савецка-расейскай свядомасці. І на доўгія гады на гэтым Лукашенко існаваў, і гэта ён інтэнсіўна прасоўваў фактычна ў Беларусі. Я не ведаю, ці была цалкам беларускамоўная школа. Ад першага да 10-го класу. Не было. Былі расейскамоўныя школы. Ад першага да 10-го беларуская мова як альбо факультатыў. заняткі па-беларуску, а выходзілі настаўнікі ў калідор і гаварылі па-расейску. Філфак, так, беларускі там... Я быў на беларускім філфаку, дзе ад беларускага быў, я, і там пара выкладчыкаў. Абсалютна, безумоўна. Я памятаю, калі я яшчэ вучыўся, як студэнтам быў у Магілёўскім універсітэце, там выкладоўцы беларускай гісторыі самі намагаліся выкладаць па-беларускі, але з большасці выкладалі той жа вось Александр Лясягеў, якога звольнілі ў 20-м годзе, мой выкладоўцы гісторыі Беларусі і этнаграфіі. Выдатныя. Вось гэта той час маладое пакаленне, якое пачало папулярызаваць і прасоўваць беларускую мову, хаця збольшага студэнты не хацелі ні чуць па-беларуску, ні размаўляць нічога. Вось гэта была праблема. І яшчэ больш праблема, што беларуская мова чамусьці ўспрымаецца як з такім з агрэсіўным непрыняццём. Што не тое, што нам не патрэбна ўвогуле, навошта яна. І пакуль не зменіцца стаўленне да мовы, якое павінна ўспрымацца як золата, так? Вось які агульны універсальны эквівалент. Вось калі мова стане золатам для большасці, нават калі у цябе яго няма, гэтага золата, але ты ўсё роўна ментальна ўспрымаеш яго як... Я з гэтым згодны, але я трошкі пра іншае кажу. Вось тая частка беларускага пратэсту, якая расейскамоўная сёння, яна не гаворыць, што нам патрэбны Пуцін замест Лукашэнкі. Яна не гаворыць, што беларуская мова — гэта штосьці злое. Для мяне вось гэта новая частка там беларускага пратэсту, умоўна. Гэта як мой там брат родны, напрыклад. Мой родны брат, ён расейскамоўны. Ён ніколі слова дрэннае пра беларускую мову не сказаў. Ён за. Ён папросту расейскамоўны. І ў нас такіх большасць. І чырвона-белыя сцягі выносяць расейскамоўныя ў большасці, статыстыка папросту. І мне здаецца, вось гэта накідванне якраз, трэба зразумець, што это не ворагі, мы не ворагі там адзін аднаму. Я не ведаю, каб быў такі дыскурс, што калі ты не размаўляеш па-беларускі, ты вораг. Такога таксама няма. Такое ёсць, на жаль. Гэта можа быць лакальна, бо збольшага ведаю, што крытыка ўзнікала толькі таму, што частка тых, хто выходзіў пад чырвона-белымі сцягамі, яны чакалі падтрымкі і дагэтуль чакаюць ад Пуціна.
Вось праблема ў чым. Не праблема ў тым, што ты размаўляеш там па-расейску. Ну я вось калі так сходу ўзяць, то ну вось у тых, хто з'явіўся пасля 20-го года, так у медыйным полі, у палітычным полі, ну кого там Цапкалу я могу назваць. Ну Цапкала і так вядомы, там і Пуціна прывёў гэты маскоўскі клуб там у пачатку 90-х. Як бы тут як бы пытанняў няма, але сам пратэст, ну мне здаецца, там няма такіх пуціністаў. Ну, калі мы... Акрамя вось гэтых маргіналаў, которые зараз... І фактычна пратэсту адчыненага няма. Зараз пратэст пераходзіць на ўзровень такога ментальнага інфармацыйнага супрацьстаяння. Так. Ну і тут важна розныя дыскурсы ўжываць. І нацыянальны, і, магчыма, расійскамоўны, але важна умацоўваць... Агульнай каштоўнасці павінны быць. Я з гэтым абсалютна згодны. Яшчэ адна тэма, якую я хацеў сёння закрануць, адрэагаваць на яе, бо ўсё-такі, хоць эта тэма таксама здарылася яшчэ перад гэтым тыднем, навагодняя ноч, гэта вось забойства жыхара Рэчыцы Дзмітрыя Усхопава, але увесь гэты тыдзень ён таксама паралельна разгортвалася гісторыя і пра тое, што там і пачалі ціснуць на сваякоў, і пахапалі там блізкіх, сяброў, і кагосьці даводзілася эвакуяваць з Беларусі, каб там, як жонку Андрэя Зельцера, каб там дзесьці не схавалі, не ўпяклі, і потым там невядома, што з імі было. То мне здаецца, вельмі важна все-таки яшчэ пра гэту тэму прагаварыць, але перш чым вот пра нейкія высновы з гэта, я хацеў бы адзін момант закрануць. Там вось гаворыцца, ну, шмат хто з экспертаў гаварыў, што, напэўна, смерць ад удару чымсьці цвёрдым з малым полем вось гэта паражэння. То бок, ну, чымсьці, ну, вострым, там, напрыклад, дастаткова вострым, там. І я, прынамсі, не бачыў, каб хтосьці звярнуў увагу якраз вось на гэта відэа, которое прапагандысты потым выклалі, што вось нібыта ён сам на сваіх нагах заходзіць, хаця яго там пад рукі заводзілі ў пастарунак, і вот і ў пастарунку он там стаіць, але ніхто не звяртае ўвагу на гэты момант, калі заводзяць у пастарунак. Там дзверы рэзка адзін з міліцыянтаў адчыняе, і рэзка відэа абрываецца на гэтым. А там, калі па праекторыі, то якраз край дзвераў, ён якраз прыпадае на галаву гэта Дзмітрыя Усхопава. Вось мне здаецца, гэта вельмі важны момант, который чамусьці, прынамсі, пакуль што я не бачыў, каб хтосьці звярнаў увагу. Між тым, все-таки, калі вось да гэтай гісторыі, каб яе неяк прааналізаваць, мне здаецца, вот некалькі высноваў можна зрабіць, яны гучалі. Адна з іх, это, канешне, пра тое, што ў Беларусі, там, дзе знішчаныя, выпаленыя ўсе медыа, схаваць інфармацыю ўсё роўна не атрымалася, і з'явіліся і адразу і каментары, з'явіліся фотаздымкі з трупярні адразу. То бок гэта не працуе, бо медыа з класічных у нас, ну, у нас па сутнасці сам народ, ён стаў такім вось медыям. Безумоўна, тут ўжо не ведаю, ці ўдасца, ўлады намагаюцца зрабіць такі татальны кантроль за інфармацыйныя прасторы, спрабуюць, як гэта было ў савецкія часы, калі мы, па сутнасці, нічога не ведалі. Пра буйныя паўстанні, там, пра аварыі, нават Чэрнобыльскую АЭС доўгі час аварыю на савецкім уладам удавалася хаваць у таямніцы і наступствы катастрофы, што фактычна потым і пахараніла увесь гэты Савецкі Саюз. Але калі б не інфармацыя з той жа Фінляндыі, там, ці з іншых краінаў, якія выміралі ўзровень радыяцыі, то, магчыма, уладам бы, магчыма, удалося нейкім чынам гэта затушаваць. Але, ну, мы ўжо не ведаем. Але тыя ж самыя падзеі ў Челябінску, так, там у 50-60-е гады, калі там была моцная аварыя на хімзаводзе ў Новачэркаску, калі там расстралялі працаўнікоў у 62-м годзе, мы ж савецкія людзі нічога не ведалі, абсалютна. Таму сёння, ну, а, канешне, там такіх каналаў, такіх інструментаў інфармавання не было. Зараз, па-першае, дзякуючы, канешне, вось такому велізарнаму інструментарыю, калі тэлефон гэта ўжо тэлебачанне, так, цэлае, калі можна і такая дыджыталізацыя, і гэтай дыджыталізацыі
гэтыя аналагавыя сістэмы не ў стане супрацьстаяць, хаця пакуль у Кітаю, напрыклад, яны ўсё ж такі змаглі, але Кітай ніколі не пераставаў быць такім моцна ўнутрана таталітарнай дзяржавы ў палітычным сэнсе. Пытанне, ці ўдасца уладам цалкам зачысціць гэтую прастору, калі людзі будуць проста баяцца нават рабіць здымкі ці высылаць. Яны спрабуюць, калі яны забіраюць на спраўджванне тэлефона. Калі з Андрэем Зельцерам гэтая сітуацыя была, калі крытыка ў дачыненні да дзеячоў, умоўна, КДБ, так, людзей там пахваталі, некаторых асудзілі, яны намагаюцца стварыць такую атмасферу страха. Але калі гэта ўжо касаецца, датычыць такіх бытавых пытанняў, калі гэта фактычна простыя людзі, калі гэта не па палітычных матывах, не аблава, а проста на вуліцы цябе бяруць, б'юць альбо забіваюць, гэта ўжо нават умоўна ў тых жа ябацек будзе выклікаць незразумелую рэакцыю. Як такое? У нас жа прававая дзяржава. Лукашенко ж увесь час кажа, што ў нас тут вось толькі тэрарыстаў, мы тут простыя людзі, у нас забяспечаныя, правы іх гарантуюцца, а тут, аказваецца, цябе любого возьмуць, заб'юць і схаваюць гэта. То проста сістэма, асабліва на тым нізавым узроўні, яна становіцца сістэмай бандыцкай. І вось гэтае кіраўніцтва зверху, яна вымушана абяляць вось гэты бандытызм па прычыне таго, што разумее, што толькі на гэтых бандытах яна можа і утрымлівацца. І вось гэтая спіраль бандытызму, спіраль рэкету, так, бо будзе яшчэ і спробы займацца выбіваннем грошай, бо гэтыя людзі, асабліва там АМОНы, там на нізавым узроўні, яны ж будуць чуць сябе гаспадарамі і будуць прыходзіць да ябацік у крамы. Это одна з версій, калі пра Зельцера Андрей гаварылі, это была одна з версій, што пайшлі абрабуем праграмістаў, яго, напэўна, ёсць грошы. Я думаю, што гэта будзе распаўсюджвацца, гэта будзе проста лавінна нарастаць, нават на паседжанні апошнім, якое датычыла будаўнічай сферы ў Беларусі. Лукашенко сказаў, што два прыярытэты – гэта шматдзетныя сем'і і сілавікі. Сілавікі. То бок вось уся дзяржава будзе працаваць на гэтых татон макутаў, якія фактычна ўжо на сённяшні момант маюць неабмежаваную ўладу, бо іх нішто не стрымлівае, яны абсалютна ведаюць, колькі ўжо было забойстваў. Не толькі Зельцера, Романа Бондаренка, так, Вітальда Шурка ў вязніцах. Проста гэта будзе з такой... Яны будуць імкнуцца прыхоўваць гэта, як у Расіі гэта робіцца. На жаль, тут ніякіх такіх у мяне каляровых спадзяванняў дачынення да гэтага няма. Але, в сваю чаргу, вось гэты бытавы садызм міліцыянтаў і гэтых усіх карнікаў, ён будзе нават яшчэ больш нарошчваць унутраныя супярэчнасці і негатывізм. Магчыма, паступова гэта перайдзе да ўжо не палітычных, а бытавых разборак, калі людзі ўжо ў мясцовасцях будуць проста помсціць вось гэтым катам. Яшчэ тут пытанне такое, у тым ліку і да ябацек, у тым ліку да тых, которые нас глядзяць, ці вы самі неяк прагназуеце, як вы збіраецеся жыць у такім грамадстве, калі не толькі гэтак званых там змагароў, БНФаўцаў улады будуць знішчаць, але вось кожны, у тым ліку і хтосьці з вас можа ісці па вуліцы, ехаць на Новы год да мамы і ўжо нікуды не вярнуцца. І вось наконт там магчымага кантролю, канешне, можна паспрабаваць зрабіць як у Кітаі, альбо зрабіць як у Паўночнай Карэі. Напрыклад, альбо папросту забараніць там мабільныя тэлефоны усім не людзям у пагонах. Вось ябацькі шараговыя, вы гатовыя жыць там без тэлефону, без доступу ў інтэрнэт, там без нічога? Вось это такое рытарычнае пытанне. Да іншых высноваў яшчэ хацеў, вось яшчэ ў мне дзве высновы ёсць. Яшчэ адна пра тое, што забойства грамадзяніна сёння у Беларусі азначае аўтаматычна, па сутнасці, яшчэ і пагрозу для сваякоў, а таксама блізкіх. Пакуль рэжым Лукашэнкі не перайшоў папросту да адкрытага тэрору, яшчэ яны спрабуюць неяк там, ён там
наркоман, а это не мы, там, вот, хотя все уже все разумеюць. Вось. Пакуль не перайшоў, то гэта азначае, што калі забілі чалавека, это практычна аўтаматычна гэтым усім астатнім людзям трэба з'язджаць. Бо іх чакае вось тое, што зараз напаткала і там жонку Зельцера, і што напаткала вось гэтых сяброў і блізкіх, которых не паспелі вывезці, которые ў Беларусі, то вось такая ў мне яшчэ одна выснова. Так, я думаю, што чысткі і рэпрэсіі ў дачыненні да сваякоў яны выглядаюць лагічна, і тут два выбары. Так. Адзін, вельмі такі спецыфічны, гэта проста помста. Так. Калі знойдуцца, магчыма, знойдуцца такія людзі, якія ўжо проста, якіх нішто не будзе стрымліваць, якія будуць проста помсціць і забіваць тых, хто забіваў сваякоў. Напэўна, знойдуцца такія. І што, каб тыя, хто зараз чыніць злачынства, не думалі, што яны ўвесь час, усё жыццё будуць у злачынстве. Знойдзецца ў Беларусі там свой машэка, так, які проста так ці інакш адпомсціць. Альбо суддзю, пракурору, бо цярплівасць нават самых цярплівых беларусаў, яна можа мець межы. І ўсё пытанне ў псіхалагічным такім на моменце ў псіхалагічнай трансфармацыі, калі гэта можа прывесці да даволі сур'ёзных наступстваў для тых, хто здзяйсняе вось гэтыя забойствы, тым больш, што людзі ўжо бачаць, што нейкага правасуддзя, так умоўнага даже ўжо няма, што толькі правасуддзе і абарона сваіх правоў у тваіх руках уласных, і што толькі ты там можаш вынесці прыгавор дачынення да тых, хто забівае тваіх родных. І я думаю, што ў момант, у перыяд вось такога бесправ'я, конечно, можа да гэтага прывесці. Так што няхай гэтыя людзі не расслабляюцца, якія чыняць злачынства. З іншага боку, канешне, дзеля таго, каб заблакаваць распаўсюджанне інфармацыі, так, каб не дазваляць вось такому нават у лакальнай мясцовасці хваляваць, то будуць таксама змушаць ізаляваць і змушаць да выезду, каб проста таксама з баязні помсты. Асабліва у тых малых мясцовасцях, дзе ўсіх, напэўна, ведаюць. Тут я зноўку хацеў бы паўтарыцца, падкрэсліць, што вось гэтай высновы яны тычацца не толькі умоўных там БЧБшнікаў, ці як там прапаганда называе, але ўсіх, у тым ліку і ябацік. Тут няма падзелу. І апошняя яшчэ выснова ў апошняй нашай сённяшняй тэме. Выснова пра тое, што забойства мірнага грамадзяніна вось яно не сталася, і не першы раз ужо не сталася ў Беларусі нейкім трыгерам для хваляванняў, для выступаў. Два разы можам прыгадаць, часткова, там было все-таки на хвалі пратэстаў, гэта забойства Тарайкоўска і забойства Бандарэнкі, але агулам ні да чого гэта не прывяло, і зараз ввогуле мы нічого не бачым. На жаль, калі мы кажам пра забойства Тарайкоўскага і Бандарэнка да іншых збітых і забітых. Праблема ўся ў тым была, што псіхалагічна ўсё гэта ўбудоўвалася ў канцэпцыю мірнага пратэста. Не адказваем гвалтам на гвалт. Мы мірныя людзі. Калі б проста вось гэтай пары, вось гэтаму напружанню трэба было даць выйсці, а не там прыходзіць з амбасадарамі і там і кветкі класці. Мы можам згадаць іншыя смерці, якія адбыліся, калі ўжо згаслі пратэсты. На жаль, тут ужо проста пытанне псіхалогіі пратэсту і псіхалогіі натоўпу, вось гэтай самай унутранай стрыманасці, калі нават на наступны дзень пасля пратэстаў у Менску, і нават калі прыйшлі амбасадары там з кветкамі, там ездзілі тралейбусы, то бок жыццё трывала сваёй дарогай, сваім шляхам. То бок гэта не ўзбуджала нейкай, не гледзячы на такі масавы доступ і да тэлеграм-каналаў, і там і да новых сродкаў пераказу інфармацыі яшчэ, і працавалі і тут Бай, і ў Беларусі іншыя. Збольшага у беларусаў гэта не выклікала нейкага
нейкай рэакцыі. Просто сталі б тралейбусы, сталі б аўтобусы, стала б інфраструктура. Ну, а людзі звычайна як зарвалі кветачку і жыццё працягвалася. І гэта ўжо пытанне не да удзельнікаў пратэсту, пытанне да большасці беларусаў. Што для вас тады гэта? Ну, уласна, што тады наогул можа стаць трыгерам, таму што мы павінны зразумець, што ёсць такі цынічны выраз пра тое, што асобныя смерці гэта трагедыі, а калі гэта масава і там на поток, гэта ўжо папросту статыстыка. І для нас это пераходзіць папросту ў статыстыку. А што тады можа трыгернуць? Тут ужо мне цяжка сказаць, што можа стацца трыгерам, калі такія драмы. Тут знову праспеласць грамадства. Можам прыгадаць барацьбу з мафіяй у Італіі. Там монадэмакратычная краіна, калі забойства прэм'ер-міністра і следчых прывяло да ўзбуджэння ўсёй краіны у 90-х годах, і гэта сталася пачаткам канца мафіі. Можам прыгадаць забойства журналіста славацкага, калі ўся краіна выйшла. Калі краіна выйдзе, калі для бальшыні гэта абсалютна, яшчэ будуць думаць, што гэта п'яны нейкі, які там хацеў бутэльку сілавікоў кінуць. Тут ужо залежыць пытанне да кожнага беларуса, што для вас гэта значыць, што для вас гэтыя трагедыі значыць, што вы пра іх ведаеце, ўвогуле на што вы гатовы. Калі вы ідзеце працаваць на наступны дзень пасля таго, як і сфальсіфікавалі выбары, расстралялі там людзей, то і будзеце так жыць. І потым да вас прыйдуць, як славутая... І пасля вас таксама ўсё, і тралейбусы будуць ездзіць. Тут, я думаю, што, канешне, з аднаго боку важна мець лідара, які будзе на нечага прызываць, але з іншага боку, гэта ўласная пазіцыя грамадства. Калі ты проста абыватель, якому нічога не цікава, то нішто для цябе не станецца трыгерам. Нават калі прыйдуць і заб'юць твайго сына ці дачку, ты скажаш, а можа так і трэба. Гэта пытанне... Альбо як гэта было ў Кіеве ў 13-м годзе, калі пабілі студэнтаў, увесь Кіеў выйшаў на вуліцу. Калі для кожнага кіеўляніна ці кіяніна, гэта драма, гэта твоя, выйшла на вуліцу, і гэта канец рэжыму было. Тут ужо было гісторыя, на жаль, сваім драматызмам беларусам дала шмат магчымасцяў паказаць сваю грамадзянскую годнасць. Гэта яшчэ пытанне асабістай годнасці, а таксама асабістай адказнасці за лёс краіны, калі ты не маўчыш, а кажаш, што асабіста я супраць гэтага. Мне здаецца, гэта ўжо свой уласны выбар. Там, так як калісьці пісалі пра гэты фашысцкі рэжым, не памятаю, каму належыць гэтая цытата, калі там прыходзілі да габрэяў, я маўчаў, бо я не габрэй, калі прыходзілі там да камуністаў, я маўчаў, бо я не камуніста, калі прыйшлі за мной, то не было каму што сказаць, бо ўсе ўжо сядзелі. І памятаем яшчэ, што... Так і будуецца таталітарызм, аўтарытарызм. Дарэчы, калі пытанне эвалюцыі грамадства, калі знік Захаренка, мы маўчалі, калі знік Завадскі, мы маўчалі. Мала было адной смерці, двух, трох, то... Для большасці інфармацыя пра тое, што кагосьці забілі з палітыкаў, гэта было невядомае адкрыццё. Можам нават прыгадаць фільм «Нехты», які стаўся, напэўна, шмат для каго адкрыццём, што, аказваецца, у нас у 90-х годах забівалі палітыкаў. Все забылі. Таму тут ужо пытанне памяці гістарычнай, нават за гэты такі невялічкі адрэзак часу шмат хто не памятае нашай уласнай гісторыі, ні пратэсту 6-го, ні пратэсту 10-х. Гэта менавіта пытанне, у якім стане знаходзіцца наша не тое, што памяць, а вось гэтая бягучая свядомасць. Я думаю, што это ўжо праблема псіхалагічная, калі па прычыне вось такіх абсалютна татальных, неабмежаваных потокаў інфармацыі проста размываецца трагедыя. Гэта ўжо такая, ведаеш, ужо праблема цывілізацыі нашай, калі ў нас не выклікае ніякіх там
эмоцыяў, тое, што ў М'янме там творыцца, што творыцца у Венесуэле. Па сутнасці, для нас гэта ўжо такі вялікі фільм, Это такі баевік, які проста ідзе фонам. і гэта ўжо не ўспрымаецца як нешта надзвычайнае, хаця павінна быць. Это ўжо прытупленне эмоцыяў, менавіта вось гэтай насычанасцю рознага кшталту дэструктыўнай інфармацыі. Я напрыканцы хацеў прыгадаць толькі выпадак з 2006 году, калі у горадзе пачалася бульдозерная рэвалюцыя, і там пачалі знішчаць мясцовыя ўлады вось гэты гістарычны цэнтр. Мы тады, у нас невялічкая група была сяброў, якія актыўна супрадзейнічалі гэтаму, і мы тады зрабілі кашулькі з надрукам, зваротам да астатніх гарадзенцаў, бо таксама была вось гэта абыякавасць. Не забівайце горадню сваёй абыякавасцю. Я б вось хацеў гэтым і падсумаваць нашу размову. Гаспадарства, не будьце абыякавыя ў кожным выпадку, таму што вось абыякавасць, маўклівасць, нічога не рабленне, гэта ёсць вось гэты грунт, на якім вельмі добра пачуваецца і разрастаецца усялякая вось гэта нечысць, дыктатура. Павал, дзякую табе за размову. Калі штосьці на падсумаванне сказаць, то калі ласка. Хопіць таго, што мы нагаварылі. Дзякую за то, што запрасілі, і гледачам дзякую. Спадзяюся, не апошні раз будзем абмяркоўваць гэтыя падзеі. Выдатна. Гэта быў Павал Усаў, доктар палітычных навук. Падпісвайцеся на яго тэлеграм-канал, які знойдзеце у нас у апісанні пад гэтым відэа. Таксама не забывайце падпісвацца на наш YouTube-канал Сэнс, таксама на наши іншыя аккаунты ў сацыяльных сетках. Давайте яднацца. Не забывайце, што мы сёння гаварылі пра там, што народ гэта медыа. Не забывайце пра тое, што удзел у пашырэнні мацавання гэтага медыа, гэтай медыапрасторы можаце браць і вы. Стварайце ўласныя блогі, падпісвайцеся адзін на аднога. Это вельмі важна. І галоўнае, не будьце абыякавыя. На гэтым у нас всё, і да новых сустрэч.